Международная конференция «Пятая по ліку». Невеликий юбилей супаў з 25-годдзям областного центра коррекцыйна-развіваючага навучання и реабилитации. Тому на открытии віншаванне, падзякі, дипломы и концертные нумары. На сцене на роўных побач со здоровыми дети с абмежаванымі физичными магчымасцямі. И гэта важно – показать, что разом можно шмат чаго досягнуть у реабилитации и социализации таких детей. У нас в Брестской области уже на сегодняшний день сложен достаточно хороший опыт в области интеграции и инклюзии детей с особенностями психофизического развития. И главной целью мы ставим, может быть, даже не совместное обучение, а совместное существование, может быть, грубо сказано существование, но совместную жизнь, чтобы дети могли спокойно, дети с особенностями в развитии, могли участвовать вместе со своими сверстниками вот в таких замечательных мероприятиях, в тех мероприятиях, где у них есть ситуация успеха, а она важна для каждого. Каля 300 человек собрались для того, каб абмеркаваць сучасныя тэндэнцыі ў развіцці інклюзіўнай адукацыі. Гэта не толькі прадстаўнікі сістэмы адукацыі, але і аховы здароўя, сацыяльнай абароны, грамадскіх и бацькоўскіх организаций. Мы очень трепетно относимся к этим приглашениям. Нам есть чем поделиться. У нас довольно богатый опыт. Но и есть что посмотреть у брестских коллег. Богатый опыт работы в учреждениях, богатый опыт работы дефектологов, специалистов. У праграме двухдзённай канферэнцыі вялікі дыяпазон пытанняў. Казалі аб стварэнні спецыяльных умоў пры навучанні дзяцей з асаблівасцямі псіхафізічнага развіцця, аб узаемадзеянні педагогаў і бацькоў, грамадскіх арганізацый і прэсы у фарміраванні інклюзіўнай культуры. Асаблівы акцэнт на падрыхтоўцы настаўнікаў. Інтэграваныя класы для дзяцей з асаблівасцямі псіхафізічнага развіцця – гэта сацыялізацыя. Для астатніх – суперажыванне. І самае важнае, падкрэсліваюць на канферэнцыі, гэта саудзел. Гэта калі з маленства чалавек вучыцца разумець праблему іншага і дапамагаць яму.